Добрый день, шановные сябры, добрый день, шановное господарство. 5 падзеяў от Вячеслава Сіўчыка и я, Вячеслав Сіўчык. Мы будем казаць про тыдзень с 19 по 25 студзеня. Я прапаную наступные 5 падзеяў. 22 студзеня День памяти Міхася Жизневского, які загинул на Майдане в 2013 годзе. 22 студзеня пачатак паўстання 1863-64 года в Польше. 20 студзеня інаўгурацыя прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі Дональда Трампа. 21 студзеня пачатак выбарчага фарса в Беларусі. И 24 студзеня памёр Мікола Лавіцкі. 22 студзеня 2013 года мы все жили зусім по-іншаму. И калі были забиты першие на Майдане Михай Жизневский, Сергей Негаян, Роман Сенник, то практично вся Украина, большасць беларусаў спрымалі смерці гэтых герояў як сваю асабістую трагедыю. И Михась Жизневский, ён реальный герой Украины. Я хотела подкрэсліць, что на вялікі жаль вельмі моцныя ГБшныя структуры хаваюць праўду, бо яшчэ калі был непаўнагадовы Михась Жизневский, ад ціска КГБ ён вымушаны быў просто збегчы з Беларусі. Так ён апынуўся в Украине. Я ведал гэтага человека, это был вельмі светлый человек. И глядите, колькі моладзі не выживает зараз, которые живут дастаткова в нормальных умовах. А зусім молодой человек, который опынулся в чужой краине, ён застался особой. Так, не ведали его сапраўднае імя, не ведали его прозвішча, але ж ён был реальным активистом УНА-УНСО, Украинского национально-вызвольного руха. Его вельмі поважали все люди, которые ведали его, и кто жил в Белой Церкве, это город, в якім он проживал, и за якімі ён просто пересекался по своему жыцці в Украине. И, конечно, это страшная трагедия, что такой человек так рано покинул нашу землю. Я подкресливаю, что он как раз был забиты во взросте Костуся Калиновского. И это абсолютно не подковано. И страшная трагедия, что и сёння неведомы забойцы Михася Жизневского. Хотя уже прошло 12 годов, як не осудженные, и больше из забойцев Небесной Сотни. Людей, які загинули на Майдане за свободу, за незалежность Украины, за все людское в 2013-2014 году. Это просто показчик, в яких страшных умовах сёння живут народы в нашем регионе. Это как раз показчик того, як все складано в Украине. Потому что тая российско-украинская война, якая тотальная, якая уже идет, амаль что 3 годы, и она практично знішчыла Майдан, знішчыла физично. И вот первые ахвяры Майдана, первые герои, это звязано со светлым імем Михася Жизневского, які єднає два братніх народа, хто б што не рабіў. Беларускі народ и украинский народ. Рух солидарности разом в Беларуси завсёды 22 студеня организовал автобус з Менска, и мы ехали на могилу Михася Жизневского, каб ушанаваць памяць героя Украины, героя Беларуси. Там был и Олесь Пушкин, які уже в небесной Беларуси. Там было вельмі шмат сённяшніх палітвязняў, которые выступали на могиле Михася Жизневского, потому что нам трэба, беларусам, свобода. И вот как раз за свободу и нашу свободу загинул вельмі светлый человек Михай Жизневский. Это было 22 студеня 2013 года. Белорусы, памятаем про своих героев. Свой до свайго по свае. Шановные белорусы Варшавы, запрашаю вас 1 лютого в субботу
о 14 гадзіне ушанаваць памяць паўстанцаў Кастуся Каліновскага. Цитадель Варшавская, автобусный припынок 185 номера Цитадель 01. Там каля брамы, где были страчены кіраўнікі варшаўского паўстання, каля помніка мы складем кветкі, запалим знічкі. Будьмо разом, свой да свайго па свае. 22 студзеня распачалося паўстанне 1863-64 года. Это пачалося с решения в Варшаве, повстала Польша. Наши земли долучились до этого повстания 1 лютого. Это вельмі важное повстание, потому что оно отбывалось тады, калі уже обудился до державного жыцця белорусский народ. Бо это было супольное повстание поляков, белорусов, литовцев и украинцев супраць российского царизма. Кастусь Каліновскі и его поплечники вельмі рыхтавалі гэтае паўстанне. Яны лічылі, што зарана яно пачалося. Вот чаму рашэнне Вільні было прынята только в лютым, праз некалькі дзён пасля пачатку паўстання в Польшы. Расіяне справакавалі гэта паўстанне, тому што рабілі прызыў моладзі сваё акупацыйнае войска. На наших землях яшчэ шмат што трэба было зрабіць для того, каб будучае паўстанне перамагло. Але мы ніколі не мусім забываць, што гэтыя паўстанні далі і беларускай нацыі вельмі шмат герояў. І вось гэты агульны лозунг «Бог, гонар, айчына» — это тое, што актуальна і сёння, калі людзі хочуць застацца людзьмі, каб выжылі народы, в тым ліку і наш беларускі народ. Таму не забываем пра паўстанцаў 63-64 года, таму што Беларускую Народную Рэспубліку абвяшчалі дзеці паўстанцаў Кастуся Каліновскага. Таму што шлях да свабоды вельмі цяжкі. І тады менавіта і нарадзілись гэтыя словы, што мы бліжэй да свабоды на вышыню наших магілаў. Бо людзі ішлі змагацца за сваю свабоду, за свабоду сваіх народаў, цудоўна разумеючы, якая это жахлівая сіла расійскі імперыялізм і што перамогі можа і не быць. Але ж патрэбна свабода. І вось гэтае паўстанне 1863-64 года невыпадкова нарадзіла той лозунг, які мусіць гучаць і сёння, які глушаць маскоўскія імперыялісты за нашу і вашу свабоду. Таму прыгадваем нашых герояў, прыгадваем герояў народаў міжмор'я былой Рэчы Паспалітай, таму што нічога не змянілася. Застаўся спрадвечны вораг, расійскі імперыялізм. І з ім трэба весці штодзённую барацьбу всеми сродкамі і памятаць пра нашае паўстанне. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, хто ў Варшаве, запрашаю 2 лютого, гэта дзень народзінаў Кастуся Каліновскага, на сустрэчу са мной, якая адбудзецца о 15:30 в дольнай часткі касцёла Святого Александра на пляцы Трох Крыжоў. Приходьте разом, пригадаем нашего наивеликшего героя, человека, які поклал все свое жыццё дзеля того, каб былі люди, якія дакладна бы адказывалі, кого яны любяць. Бо трэба любіць Беларусь. Приходьте, свой да свайго па свае. Третья падзея – гэта 20 студзеня, інаўгурацыя прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі Дональда Трампа. Это вельмі сур'ёзная падзея, хаця яна традыцыйна носіць галоўнае там, гэта самі Злучаныя Штаты Амерыкі. І, натуральна, прыход да ўлады Дональда Трампа – это вельмі сур'ёзны паказчык таго,
что той эксперимент, который уже 30 годов проводится на Заходе, ён зусім не патрэбны людям. Бо так атрымалася, што наша Беларусь апынулася паміж Гаморай і Садомай. І Гамора — это вот все гэбыйскія, рэваншысцкія рэжымы, якія, як іхнія папярэднікі, просто хочуць знішчыць все свабоды і правы людзей для того, каб просто імі кіраваць, каб людзі былі вінцікамі, каб былі новыя курапаты. І гэта такія пачварныя прозвішчы, як Лукашенко, Путін, Сі в Китаі. Гэта все вядома, это знішэнне мільёнаў людзей. Але ж на вялікі жаль, бальшавіцкія ідзеі эксперымента, яны перамаглі і на Захадзе. І вот якраз супраць гэтага і паўстаў Дональд Трамп. Што будзе далей, я не ведаю. Потому что вы зверніце увагу на словы прэзідэнта Злучаных Штатаў Джо Байдена, які папярэдзіў о небяспекі того, што да ўлады, магчыма, прыйшоў алігархат. Я хотел бы заўважыць, што тыя глобальныя працэсы, гэтыя глобалісты, вельмі цесна звязаныя з тым, што за гэтым эксперыментам, калі всялякія меншасці, сексуальныя, расавыя, рэлігійныя, просто кінутыя на хрысціянскую цывілізацыю, таксама стаяць алігархі, якія дастаткова шмат грошай выдаткавалі на этот новый эксперимент. Что будет далей, неведома. Дональд Трамп адразу подписал вельмі шмат указаў, якія тычацца розных аспектаў жыцця Злучаных Штатаў Амерыкі. Адразу пачалося аспрэчванне гэтых указах в судах. Уже есть першае рашэнне суда аб тым, што один указ адменены. Гэта будет працягвацца далей. Шмат вельмі рэчаў, звязаных з тым, што Трамп ставіць задачу, каб Злучаныя Штаты Амерыкі зноў сталі вялікай краінай. Будзе барацьба за гегемонію в свеце. Яна будет не вельмі простай, таму што шмат што згублена, і шмат якія сілы внутры Злучаных Штатаў Амерыкі будуць змагацца насмерць з новай адміністрацыяй Дональда Трампа. І частка тых, хто зараз бліжэйшыя супрацоўнікі Дональда Трампа, таксама яшчэ нанесуць людству вельмі шмат шкоды. Так уладкавана, на вялікі жаль, жыццё. Шмат хто з аглядальнікаў падкрэсліваў, што Дональд Трамп нічога не сказал про Украіну. Для меня больш страшна, што, натуральна, ніхто не думаў, што он штосьці скажет про Беларусь. Вот. Але Дональд Трамп і да гэтага вельмі шмат гаварыў про Украіну. Трэба аддаць ему належнае, што все замалчваюць тыя ахвяры, якія панёс уже братні нам украінскі народ. Лічбы в адкрытую называет менавіта Дональд Трамп, і нават Зеленскі не можа до конца гэтым лічбам суперечыць, хаця палітыку такую праводзіць. Это сапраўды страшныя лічбы. Але калі Злучаныя Штаты Амерыкі і прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі Дональд Трамп не хочуць, каб была трэцяя сусветная вайна, тады не можа быць Лукашенко в Беларусі, бо гэта звычайны расійскі стаўленік, які ператварыў Беларусь вайсковы балкон, які навісае і над Европай, якая аказалася надзвычай слаба па выніках расійска-украінскай вайны, і над Украінай, і рана ці позна это прывядзе да катастрофы. Ці здольны Дональд Трамп вырашыць гэтую праблему з пачварай Лукашэнкі, я не ведаю. Бо все 30 гадоў кіравання Лукашэнкі гэта страшнейшая з'ява, калі беларускі народ не меў саюзнікаў і практычна в самоце змагаўся з маскоўскім імперыялізмам, бо Лукашенко — гэта маскоўскі імперыялізм. Я не спадзяюся, што Дональд Трамп і его адміністрацыя бачаць жахлівую рэчаіснасць, таму што вельмі вялікая верагоднасць, што будзе трэцяя сусветная вайна. І трэба прадухіліць. Як это будет адбывацца, я не ведаю, бо не з'яўляюся вялікім аптымістам, што Дональду Трампу дадуць спакойна кіраваць на весь той тэрмін, на які его выбраў
американскі народ. Мне вельмі хацелася бы, каб Злучаныя Штаты Амерыкі зноў падкрэслілі, што яны вялікая краіна. І не трэба забывацца, што большасць еўрапейскіх краінаў атрымала незалежнасць па выніках першай імперыялістычнай вайны. Менавіта таму, што Злучаныя Штаты Амерыкі за гэта выступалі. Мы памятаем пра гэта. Мы памятаем, што Злучаныя Штаты Амерыкі да вось гэтага эксперымента апошніх дзесяцігоддзяў это сапраўды была краіна, якая несла дэмакратію в іншыя краіны. Дональд Трамп в адкрытую зноў падымае сцяг дэмакратіі. Што его атрымаецца? Пабачым. Ва всякім разе, беларусы, якія пазбаўлены права выбіраць уладу уже амаль што 30 гадоў, вельмі зацікаўлены, каб на нашу краіну распаўсюджваліся все тыя правы і свабоды, якія былі прыняты зусім нядаўна ў свеце, бо аднім з першых, хто адмяніў в Европе закон, был менавіта пачвар Александра Лукашенко. Спадзяемся, што і тое, што зроблена беларускім народам раней, будзе добра ацэнена адміністрацыяй прэзідэнта Трампа, і ў беларусаў знікнуць шансы на ўратаванне. Свой да свайго па свае. Беларусы Варшавы, запрашаю вас в неделю 2 лютого о 14 гадзіне до помніка Коперника на традыцыйную акцыю «Будьма разам, свой да свайго па свае». Чацвертая падзея, она вельмі трагічная і сумная, потому что 21 студзеня пачаўся выбарчы фарс Беларусі. Гэта ёсць здзек над беларускім народам, потому что это натуральнае права беларускага народа выбіраць уладу. На вялікі жаль, беларусы пазбаўлены гэтай права з далёкага лістапада 1996 года, калі Лукашенко пры дапамозе Москвы здзейсніў антиконституцыйны переворот. На вялікі жаль, выкарыстана было тое, што в беларускім заканадаўстве было папярэдняе галасаванне. Гэта мелася на ўвазе, што толькі некалькі адсоткаў насельніцтва, якія в асноўны дзень галасавання не могуць прыняць удзел в выборах. В часы лукашенковской диктатуры это все привело до маразма. И сёлета лукашенковская банда пачала выбарчы фарс вельмі рэзка, калі пачалі пісаць просто фантастычныя лічбы прыходу. Правда, в апошні дзень папярэдняга галасавання, сёння в суботу, яны крыху в себя пришли и зноў вышлі всего лишь амаль на те же проценты, что были в 2020 году, только меньше, чем на 1%, повеличивши эту лічбу. Что вельмі цікава? Тое, что при гэтым працэсе здзеку над беларускім народам, потому что натуральна ніякіх выбораў при Лукашенке просто быть не можа. Банда праз ЦВК огласила пэўныя лічбы. Карпенко, які прыйшоў на замену старой злачынцы Ірмошынай, якая давно бы отсидела за все тыя злачынства, которые она рабіла на выборах еще в 20 стагоддзе. На жаль, яна дожила до пенсии. Вось. Правда, апошні выбарчы фарс, который адбываўся в часы гібридной войны России супраць Беларусі в умовах сусветнай пандемии, дзякуючы Ірмошынай, нарадзіла аж 2 быццам бы прэзідэнтаў. Такое ніколі не было. Так прыйшоў Карпенко, вось, які при гэтым выбарчым фарсе абвесціў аб тым, што выбарцаў у Беларусі 6 900 000. Ясно, что это завышенные дадзеныя, але я звяртаю увагу, што па дадзеных рэжыма на 1 студзеня 2024 года было 1800 в Беларусі дзяцей. На жаль, колькасць дзяцей резко памяншаецца. В этот спіс ваходзіць шмат дзяцей, які рэальна знаходзяцца па-за межамі Беларусі. І вельмі нізкая нараджальнасць, тому што калі 18 гадоў тому назад нараджальнасць была больш 100 000 чалавек в год, то цяпер всего крыху больш 60, і Беларусь займае перадапошняе месца в Европе, ніжэй нас толькі Украіны, бо там ідзе страшная вайна. Ну, знішаюць беларускі народ, тым ліку і фізічна. Так вось, нават калі браць максімальную лічбу, которая зараз значна менш, 1 800 000, і суммировать, то окажется, что лукашенковская ўлада паведамляе пра свой выбарчы фарс, что в Беларусі быццам бы 8,7 миллионов
людей. Што, зноў-такі завышаныя лічбы, бо дай Бог, каб там было 8 мільёнаў. Лічбы будуць напісаныя, натуральна, фантастычныя все іншыя. І не трэба забывацца, што шмат якія дыктатары рухнулі пасля таго, як яны асмеліліся напісаць 90 з нечым адсоткаў. Мы пра гэта памятаем. І мы памятаем, што беларусы все-таки маюць права выбіраць уладу. На жаль, гэты выбарчы фарс яшчэ больш трагічны, чым былі все папярэднія, тому што это непрыкрытая падрыхтоўка Москвы да сусветнай вайны. Спроба хоць якую легітимнасць надаць пачварі Лукашэнкі дзеля мабілізацыі беларусаў на гэту вайну. Гэтаму трэба супярэчыць як толькі можна. Трэба змагацца з лукашэнкаўска-пуцінскай бандай. І на вялікі жаль, трэба казаць, што вот этот здзек над беларусамі выбарчы фарс, это технологія, якая можа перанесціся в любую краіну свету. І я бачу многія элементы лукашысцкіх технологіях в абсалютна розных краінах. Бо зараз в глобальным свеце са свабодай вельмі цяжка. А так не павінна быць. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, вельмі прашу падтрымкі YouTube-каналу Вячеславу Сіўшчыку. Вельмі прашу рабіць каментары, вельмі прашу задаваць пытанні, вельмі прашу праглядаць і вельмі прасіў бы, каб вы паведамлялі беларусам, што такі YouTube-канал існуе. І прасіў бы аказваць фінансавую дапамогу. Гэта можна зрабіць па першаму каментару пад гэтым відео. Будзьма разам. Свой да свайго па свае. Пятая падзея – гэта вельмі сумная навіна, якая прыйшла з Менска. Бо 24 студзеня памёр Мікола Лавіцкі, наш калега. Ён быў вельмі вядомым актывістам розных беларускіх арганізацый, актывістам ТБН, сацыял-дэмакратам, сябрам сойма руха салідарнасці разам, удзельнічаў вельмі шмат нашых акцыях. Вельмі светлы чалавек, які верыў і в адраджэнне Беларусі, і в лепшую долю беларускага народа. І на вялікі жаль, ён не дажыў да гэтага часу. Але мы вельмі спадзяемся, што тыя мары, якія меў шаноўны спадар Мікола, светлая ім памяць, яны спраўдзяцца. Светлая памяць светламу чалавеку, які пражыў вельмі цяжкае жыццё, але ж які не толькі не адрокся, што ён беларус, а вельмі шмат што зрабіў для беларускага адраджэння, для беларускай нацыі. Вечная памяць. Шаноўныя сябры, Беларусь сёння вельмі цяжкой сітуацыі. Я не ведаю такого часу жахлівага для беларускай нацыі, як сёння. Зараз спрабуюць знішчыць народы, знішчыць асобы. Зараз спрабуюць знішчыць беларускі народ. Але ж верым в моц нашай нацыі, бо Беларусь жыла, жыве і будзе жыць. Жыве Беларусь!